Няспынна абараняе правы беларусаў жыць у вольнай і дэмакратычнай краіне. У Празе ўганаравалі Міколу Статкевіча. Прэмію «Homo homini» аб'явіў старшыня Сенату Чэхіі Мілаш Выстарчыл. Маю прыемнасць адзначыць чалавека з Беларусі, палітычнага вязня, зычлівага чалавека, які кандыдаваў на пасаду прэзідэнта, і яму не далі гэтага зрабіць, які жыве ў Беларусі, бо не хоча пакінуць сваёй зямлі, бо думае, што мае быць суграмадзянамі ў сваёй несвабоднай краіне і ваяваць супраць дыктатара. Узнагароду прысудзіла чэшская арганізацыя «Чалавек у бядзе». Прэмію за мужа атрымала Марына Адамовіч. Цырымонія адбылася ў межах адкрыцця фестывалю праваабарончага кіно «Адзін свет». Мікалай Статкевіч правёў у турмах больш за 12 гадоў. Летась у верасні рэжым Лукашэнкі спрабаваў вывесці яго ў Літоўскую рэспубліку разам з іншымі палітычнымі вязнямі. Калі палітык адмовіўся мінаць мяжу, яго ў абыход законаў і, незважаючы на гэтак званае памілаванне, зноў змясцілі ў глыбоцкую турму, адпусціўшы на свабоду толькі 19 лютага, амаль праз месяц пасля інсульту. Гераічная праца ратавальнікаў у Менску. У доме на вуліцы Кашавога працаўнікі МНС вынеслі сям'ю з малым дзіцём. Яны не пацярпелі. Узгаранне адбылося ў кватэры на другім паверсе. Гаспадыня самастойна выйшла з памяшкання. Моцнае задымленне з адкрытым полымем стварыла пагрозу жыхарам трэцяга паверху. Менавіта адтуль ратавальнікі і эвакуявалі сям'ю з малым дзіцём. Прычыны пажару высвятляюць. У Беларусі палепшылася якасць капітальных рамонтаў дамоў, прынамсі так мяркуюць у дзяржстандарце. У дэпартаменце кантролю і нагляду за будаўніцтвам апавялі, што за апошнія 5 гадоў колькасць зваротаў грамадзянаў адносна капрамонтаў знізілася ўдвая, піша Белта. Паводле ведомства скарацілася колькасць аб'ектаў даўгабудаў, дзе тэрміны работаў перавышаныя на 3 гады і больш. Разам з тым у дэпартаменце прызнаюць, дэфекты і парушэнні пры правядзенні капрамонтаў усё ж ёсць. Летась былі выяўленыя больш за 37 тысяч хібаў. Заўвагі датычылі ў тым ліку канструкцыі дахаў, монтажу ўнутраных інжынерных сістэмаў і штукавальных працаў. На якасць капрамонтаў нярэдка скардзяцца беларусы ў інтэрнэце. Гэтак сёлета ў студзені мянчанка апавяла ў тыктоку, што ў 2 пад'ездах ейнага дому не ўсталявалі парэнчаў, якія, маўляў, раней былі, а драўляныя дзверы з няспраўным кодавым замком пакінулі. Незразумелая радасць. Праект «Абзор.BY» апублікаваў агляд бабруйскай крамы «Един». Блогерка, якая наведала аб'ект, дзе прадаюць тавары, вырабленыя зняволенымі, была ў захапленні і тыпам крамы, і нізкімі цэнамі. Аднак карыстальнікі сеціва ейных эмоцыяў не ацанілі. У каментарах пад ролікам людзі адзначылі, што праца вязняў у Беларусі роўная рабскай, а блогерцы параілі вывучыць пытанне умоваў адбывання пакарання ў турмах краіны. Імаверна, праз абурэнне каментатараў «Абзор.BY» усё ж выдалі ў відэаагляд. Крамы «Един», якіх на сёння ўжо 16 па ўсёй Беларусі, належаць дэпартаменту выканання пакаранняў Міністэрства ўнутраных справаў. Сярод тавараў мэбля, адзення, тавары для дому. Вырабляюць іх у тым ліку палітычныя вязні. Шмат хто працуе ў цяжкіх умовах 10-12 гадзінаў за неістотныя грошы, практычна бясплатна. Гіпермаркет сеткі «Грын» у сталічным гандлёвым цэнтры «Скала» часова закрылі. Каб аб'ект аднавіў дзейнасць, ад адміністрацыі патрабуюць выправіць усе парушэнні. Хібы ў працы гіпермаркету выявіліся падчас правярання. Як аказалася, крама працавала са шматлікімі парушэннямі санітарна-эпідэмічных патрабаванняў, паведамілі ў адміністрацыі Фрунзенскага раёну сталіцы. Санітарная служба распачала адміністратыўны працэс у дачыненні да адказных асобаў. Падставаю для правярання ў «Грыне» сталіся відэа ў сеціве. Наведнікі крамы заўважылі ў прадуктовых аддзелах мышэй і прусакоў. 150 спробаў з пачатку года і 23 спробы з пачатку месяца. Столькі разоў грамадзяне трэціх краінаў намагаліся нелегальна трапіць у краіны еўразвязу з тэрыторыі Беларусі. Статыстыку памежных службаў нашых суседзяў прааналізавала інфармацыйнае агенцтва «Позірк». Найбольш спробаў нелегальна мінуць мяжу з пачатку 2026-га аднатавала Польшча – 79 разоў. Літоўская рэспубліка зафіксавала 40 спробаў, Латвія – 29. Агулам гэта ў 10 разоў меней, чымся было за аналагічны перыяд летась. Беларусы не пагроза, пагроза лукашэнкаўскі рэжым. Менавіта такую думку збіраецца даносіць Святлана Ціханаўская падчас сустрэчаў з уладамі Латвіі
якія маюць адбыцца сёння. Пра гэта напярэдадні ў эфіры студыі «Белсат» заявіў дарадца кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Дзяніс Кучынскі, адказваючы на пытанне пра дыскрымінацыю грамадзянаў Беларусі ў гэтай краіне. Я думаю, адзін з аргументаў, які заўтра мы будзем выкарыстоўваць на сустрэчах, это менавіта аргумент Украіны прэзідэнта Зеленскага, які таксама зараз публічна і ўжо неаднаразова падкрэслівае, што беларускі рэжым трэба і Лукашэнку трэба адрозніваць ад беларускага народу і ад беларусаў, які не падтрымліваюць эту вайну, каб гэтых абмежаванняў было меней альбо каб іх наогул не было. З іншага боку, таксама мы мусім разумець, мусім быць адкрытымі, што і нашы краіны-суседзі яны сутыкаюцца з пастаяннымі атакамі, гібриднымі атакамі з боку рэжыма. Цалкам забараніць гандаль з Беларусю і Расіяй. З такім заклікам Верховная Рада Украіны звярнулася да ўрадаў Польшчы, Фінляндыі, Літвы, Латвіі і Эстоніі. Гэтае рашэнне падтрымалі 257 дэпутатаў украінскага парламенту і 49 не галасавалі. У закліку, апублікаваным на сайце Верховнай Рады, адзначана, што нягледзячы на санкцыі, гандаль з еўразвязам дагэтуль застаецца значнай крыніцай прыбыткаў для рэжыму ў Менску і Маскве. Паводле статыстыкі Брусэлю, напрыклад, за 11 месяцаў 2024-го ЕЗ прадаў у Беларусь тавараў больш як на 6,5 мільярдаў еўраў, а закупіў у Беларусі прыблізна на 1 мільярд 200 мільёнаў еўраў. Адметна, што ў афіцыйнай публікацыі украінскага парламенту слова «Беларусь» некалькі разоў напісалі з малой літары, паставіўшы ў адзін шэраг з Расіяй. Іран пагражае давесці сусветную цану на нафту да $200 за барэль. Напярэдадні рэжым аятолаў атакаваў танкеры ў персідскай затоцы, і пакуль няма прыкметаў, што караблі могуць бяспечна праходзіць праз Хурмузскую пратоку, праз якую курсуе каля 5-й часткі сусветнага чорнага золата. Тым часам цана на нафту зноў павысілася. Гэтак кошт маркі Brent ізноў перавысіў $100 за барэль. Падаражэнне адбылося, нягледзячы на анонс міжнароднага энергетычнага агенцтва наконт выняцця з запасаў 400 мільёнаў барэляў нафты. І ў канцы выдання чарговы паварот у жыцці янота-нелегала Сені, які прыбыў у Беларусь з ЗША. Жывёліна, якая ўжо паспела стацца знакамітасцю ў інтэрнэце і нават атрымала пашпарт, выявілася саміцай. У парку жывёлы каля Баранавічаў, дзе цяпер жыве янот, апавялі, што, праўда, выкрылася падчас ветэрынарнага агляду. А таму цяпер жывёліне давядзецца змяніць імя. Працаўнікі заапарку разглядаюць некалькі варыянтаў: Ясенія, Соня ці Саша. Узяць удзел у выбары заклікаюць падпісантаў у сацыяльных сетках. Янота беларускія мытнікі знайшлі сёлета ў студзені, разгружаючы марскі кантэйнер з ЗША. Спачатку жывёліну змясцілі на каранцін на Ашмянскую раённую ветэрынарную станцыю, а пасля перадалі ў парк жывёлы. Яшчэ больш навінаў у аб'ектыве студыі «Белсат» о 20-й гадзіне менскага часу, а таксама ў нашых соцсетках. Дзякую за прагляд нашага відэа, заахвочваю да ўпадабанняў і каментароў, але памятайце пра ўласную бяспеку. Зычу добрага дня.